Сыр – гэта спроба малака стаць неўміручым. Кліфтон Фадэман. Яшчэ не было імперый і манархій. Не было ганчарства і пісьменства. Не было металічных інструментаў і зброі, а сыр ужо быў. За 8000 гадоў да нашай эры земляробы эпохі неаліту зямель урадлівага паўмесяца далі пачатак традыцыям сыраробства, амаль такім жа старажытным, як сама цывілізацыя. З росквітам сельскай гаспадаркі земляробы пачалі гадаваць авечак і коз, каб атрымаць ад іх малако. Але, пакінутае ў цяпле на некалькі гадзін, свежае малако пачынае скісаць. Ад малочных кіслот бялкі пачынаюць згортвацца, атрымліваюцца мяккія камячкі. Заўважыўшы гэтае пераўтварэнне, земляробы злілі вадкасць, пазней названую сыроваткай, і зразумелі, што мяккія жаўтаватыя камячкі можна есці. Гэтыя камякі або сыракваша і сталі асновай для гатавання сыру. Іх вытрымлівалі, прэсавалі, пакідалі выспяваць, і з камякоў атрымлівалася вялізная колькасць розных малочных прысмакаў. Вынаходства сыру падарыла людзям неаліту велізарны скачок у выжыванні. Малако багатае на бялкі, тлушчы і мінералы. Але яшчэ яно змяшчае шмат лактозы. Гэта цукар, які складана пераварыць як старажытнаму, так і сучаснаму страўніку. А сыр мае ўсе перавагі малака, але з нашмат меншай колькасцю лактозы. А паколькі яго можна захоўваць, людзі змаглі атрымліваць гэтыя пажыўныя рэчывы нават у галодныя перыяды і на працягу доўгіх зім. Некаторыя фрагменты керамікі 7-го тысячагоддзя да нашай эры, знойдзеныя ў Турцыі, усё яшчэ захоўваюць рэшткі сыру і масла. Да канца бронзавага веку сыр стаў пастаянным прадметам марскога гандлю па ўсім усходнім міжземнамор'і. У густанаселеных гарадах-дзяржавах Месапатаміі сыр стаў асновай гастранамічнага і рэлігійнага жыцця. У некаторых ранніх адміністрацыйных дакументах згадваюцца квоты на сыр. Там пералічваюцца розныя віды сыроў для рытуалаў і насельніцтва па ўсёй Месапатаміі. У запісах з тэрыторыі сучаснай Турцыі сустракаюцца згадкі пра сычужны фермент. Гэта пабочны прадукт, які выпрацоўваецца ў страўніках некаторых млекакормячых. Ён можа кантраляваць згусанне малака. З часам гэты мудрагелісты дапаможнік у гатаванні сыру распаўсюдзіўся па свеце. У выніку з'явіліся новыя, больш цвёрдыя гатункі сыру. Больш кансерватыўныя кулінарыі культуры адмовіліся ад навінак, але многія іншыя іх прынялі і хутка ўключылі ў мясцовую кухню. Качавыя манголы карысталіся малаком якаў і гатавалі цвёрды, высушаны на сонцы сыр без лаг. Егіпцяне любілі мяккі казіны сыр, яны працэджвалі сыроватку праз трысняговыя цыноўкі. У паўднёвай Азіі малако згушчалі рознымі харчовымі кіслотамі, лімонным сокам, воцатам або ёгуртам. Падвешвалі, высушвалі і атрымлівалі панір. Гэты мяккі сыр дадавалі ў кары, соусы або проста смажылі. Такая хуткая вегетарыянская страва. Грэкі вымочвалі ў расолі кубікі сыру фета. Выраблялі і больш цвёрды гатунак, падобны да пекарына рамана. Гэты сыр гатаваўся ў Сіцыліі і выкарыстоўваўся ў кухні па ўсім міжземнамор'і. У рымскі перыяд сухі сыр або казіус арыдус стаў неабходнай часткай рацыёну амаль 500 000 салдат, якія ахоўвалі доўгія межы рымскай імперыі. Пасля распаду імперыі сыраробства працягвала развівацца ў маёнтках, раскіданых па ўсёй сярэднявечнай Еўропе. У сотнях бенедыктынскіх манастыроў манахі пастаянна эксперыментавалі з рознымі відамі малака, метадамі сыраварэння і вытрымкі. Так з'явіліся многія папулярныя сёння віды сыру. Пармезан, ракфор, мюнстер, некаторыя швейцарскія сыры былі ўдасканалены сыраробамі-святарамі. У Альпах швейцарскія сыраробы былі асабліва паспяховыя ў гатаванні розных сыроў з каровінага малака. У канцы 14 стагоддзя альпійскі сыр з акругі Груер быў настолькі прыбытковы, што суседняя дзяржава ўварвалася ў рэгіён, каб атрымаць кантроль над гандлем гэтым сырам.
Сыры заставаліся папулярныя і ў эпоху адраджэння, а прамысловая рэвалюцыя перавяла вытворчасць з монастыроў у індустрыяльныя цэхі. Сёння штогод вырабляецца каля 22 мільярдаў кілаграмаў сыру. Ён спажываецца па ўсім свеце. Але і праз 10 тысяч гадоў пасля вынаходства сыру мясцовыя гаспадаркі ўсё яшчэ працягваюць традыцыі продкаў, уручную вырабляючы адзін з найстарэйшых і найулюбёнейшых прадуктаў харчавання. Калі вам падабаюцца гэтыя відэа, аформіце платную падпіску на нашым сайце Гаварун Бай. Новыя відэа выходзяць толькі дзякуючы вашым падпіскам. Агучана студыяй Гаварун. Шчыра дзякуем Мацею Маланцыяліні Ваяйковым, Лявону С., сям'і Анфімавых, Яўгену Бараноўскаму, Ігару Тарасу, Вячаславічу, Сергею Адзянцу, Вітушцы і Ірыне, Іллі Мірончыку і ўсім фундатарам за падтрымку.